Якія важныя рашэнні прыняў Лукашенко, што чакаць беларусам ад яго новых кадраў, а таксама як загінулі 13 чалавек за некалькі дзён. Вітаем, сябры! Гэта наша ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Звальненне і прызначэнне найважнейшых чыноўнікаў і прыколы ад Лукашэнкі. Сёння ён правёў маштабную ракіроўку першых асоб свайго ўрада. Так, прэм'ер-міністр Роман Галоўченка быў усё ж зняты з пасады, якую ён займаў апошнія 5 гадоў. За гэты час ён чуў ад Лукашэнкі і добрыя словы, і не вельмі. Публічныя разносы прэм'ера і пагрозы яму на нарадах сталі ўжо лукашэнкаўскай традыцыяй. Але ж чыноўніка не звольнілі за нейкую правіну. Адразу жа Галоўченка быў прызначаны старшынём Нацбанка. Праўда, і тут Лукашенко подпусціў шпильку другую на адрес ужо былога прэм'ера. Абсолютно искренне хочу публично здесь сказать, чтобы не было кривотолков, вы туда не идете отдыхать. Но я полагаю, что отдых это не то, что лег и лежу на диване, это смена обстановки. Ну, я так живу и думаю, у вас тоже такая жизнь. Поэтому после этого жуткого периода вашей работы председателем правительства, сменив обстановку, вы немножко хоть расслабитесь, может, не отдохнете, но по моему замыслу вы точно не отдохнете. На сваёй новай працы Галоўченка замяніў іншага цяжкавага віка беларускай наменклатуры Паўла Калаўра, які кіраваў Нацбанкам 10 гадоў. Прычым яго працу можна ахарактарызаваць пазітыўна, бо пры ім запаволілася інфляцыя і скончыліся пляскі з чорным курсам даляра, але ж цяпер адстаўка. Прычыны невядомыя, як і невядома, што цяпер чакае топ-чыноўніка. Пенсія, нейкая сінекура ці новы выклік, бо Калаўру 62 гады і па мерках сістэмы гэта яшчэ не ўзрост. Агучыўшы пра замену Калаўра, Лукашенко так агаварыўся, што гэта падобна на сумнае прароцтва. Просто послухайте гэты кавалак. Очень важное назначение. Я полагаю, что они с Александром Генриховичем найдут общий язык и наконец-то поставят с ног на голову некоторые вопросы в нашей экономике, которые касаются ее финансирования. Ну а новым прэм'ер-міністрам Беларусі Лукашенко прызначыў асобу на першы погляд вельмі нечаканую. Ім стаў Александр Турчын, які да таго кіраваў Мінскай вобласцю. Турчыну 49 гадоў, і за сваю кар'еру ён пабываў шмат дзе. Ён быў і загадчыкам крамы, і падатковым інспектарам, і рэвізорам Міністэрства фінансаў. Затым была праца ў мінскім аблвыканкаме, пасада памочніка Лукашэнкі па Гомельшчыне і нават нядоўгая кар'ера віцэ-прэм'ера. Пры гэтым рэпутацыя ў Турчына добрая, як ва ўладзе, так і па-за ёю. Ён лічыцца прыхільнікам рынкавай эканомікі, які не будзе ўсляпую караць і раскулачваць бізнес. Нашыя крыніцы характарызуюць новага прэм'ера так. Безумоўна, Турчын канфарміст і дзяржаўнік. Іншых цяпер на такіх пасадах і не трымаюць. На рэформы ў яго выкананні спадзявацца таксама не варта, бо Лукашенка не дазволіць. Але ж рыначнік гэта ў сённяшніх умовах і так і вельмі станоўчая рыса. Да таго ж у яго добрыя адносіны з багатымі людзьмі краіны, напрыклад, такімі як гаспадар кароны і мільянер Павел Тапузідзіс. Акрамя таго, прызначэнне 49гадовага Турчына можа сведчыць як пра чаканне эканамічнага крызісу ў Расіі, наступствы якога перакінуцца на Беларусь, так і пра намер Лукашэнкі змягчыць курс пасля 5 гадоў замарожвання і рэпрэсій. Самае відавочнае, што Лукашенка выбраў у прэм'еры чалавека актыўнага і ініцыятыўнага, які здольны на пошук новых рашэнняў для эканомікі і які пры гэтым лаяльны цяперашняму прарасійскаму і рэпрэсіўнаму палітычнаму курсу. Сам Лукашенко, прызначаючы Турчына прэм'ерам, адзначыў яго уладарнасць і рашучасць, і нават, цытата, наяўнасць прэзідэнцкіх схільнасцяў. Я хочу, чтобы вы всегда помнили, у вас есть такие президентские склонности, как у меня. Вы можете резко крутануть, но тут вам придется с Романом Александровичем советоваться. Вы председатель. Напрыканцы Лукашенко паведаміў, што сваё абяцанне ён стрымаў. На яго думку, цяпер у кіраўніцтва Беларусі прыйшло новае і маладое пакаленне чыноўнікаў. Новое поколение, как было обещано, сегодня управляет страной. Но мы тут немного задержались, Игорь Петрович, Наталья. Ну, так и должно быть. Потихоньку, и мы отойдем. И вот они... Антон Александрович, я вас не называю, вы совсем молодой. Вы совсем молодой человек, вам придется еще побегать и прилично.
На ўсякі выпадак удакладнім, што гэтаму маладому віцэ-прэм'еру Сіваку 62 гады. Лукашенко патлумачыў сваю новую стратэгію і расказаў, за што павінны адказваць самі чыноўнікі, а што па-ранейшаму будзе выключна яго адказнасцю. Часто вы мне вносите предложение о том, чтобы что-то строить без согласования, там, отвода, подвода и прочее. Я с этим согласен. Пускай губернаторы и мэр Минска принимают решения. Надо посоветоваться с премьер-министрами, примут решение. Зачем ко мне обращаться? Ну, Василий Николаевич, а мы проверим, какие решения принимаются. Потому что часто я эти документы подписываю автоматически. Я посмотрел, какие вносятся предложения, и подписал. Ну а зачем? Зачем этот формализм? Пусть губернаторы принимают, но земля, участки земельные – это святое. Это остается за президентом. Акрамя таго, Лукашенко зноў загаварыў пра змену ўлады і сваю пенсію, але ж, як звычайна, гэта будзе хутка, але не сёння. Мы же пообещали, что молодых подготовим, и молодежь приведем к власти. Им надо будет взять страну и вести дальше. Ну, а мы уже с внуками будем наблюдать, как вы будете дальше работать. Ну, не волнуйтесь, не сегодня, когда вы скажете, мы в сторону уйдем, а вам карты в руки. Но действительно пришло к управлению страной главным блоком новое поколение. Абсолютно новое. Это люди, которым чуть за 40-50, это то поколение, которое сегодня должно, получив опыт, научившись кое-чему у старшего поколения, двигать нашу страну вперед. Скончылася же гэта нарада вось таким жартам ад Лукашэнкі. Ошибок почти мы не допустили в кадровом отношении. Это связано с перестановками, но я еще раз, вот на примере премьер-министра, говорю Роману Александровичу, ну не может человек на этой сковородке горячей долго сидеть, сгорит же. Поэтому, немножко отойдя в сторону, но нагрузку не уменьшил, я думаю, он нам не испортит картину. Он, правда, говорил, что у него меньше знаний там в финансовой сфере. Ну, куда больше знаний, если он знает, куда направить деньги. Это главное. Ну и самое главное, что они с Навковым ругаться не будут. Сёння Лукашенко таксама зрабіў і яшчэ адно прызначэнне, якое на фоне гучных кадравых перастановак прайшло амаль незаўважным. Новым памочнікам Лукашэнкі па Гомельшчыне стаў 44-гадовы Руслан Пархамович, які да нядаўняга часу быў міністрам будаўніцтва і архітэктуры. На пасадзе міністра Пархамович нічым асаблівым не адзначыўся і ў прэсе мільгаў даволі рэдка. У асноўным, калі праводзіў прыёмы грамадзян альбо распавядаў пра будаўнічую амністыю і навіны ў сваёй сферы. Нагадаем, што былы памочнік Лукашэнкі па Гомельшчыне Юрый Горлаў цяпер стаў міністрам сельскай гаспадаркі. 2 гады няма ніякіх звестак пра Сергея Ціханаўскага. Ці жывы ён, у якіх умовах яго ўтрымліваюць і што адбываецца з яго здароўем, ніхто не ведае. Беларускія ўлады трымаюць вязня ў рэжыме інкамунікада, а гэта значыць, што ў Ціханаўскага няма ніякай сувязі са знешнім светам, ён не атрымлівае лісты ад блізкіх і на волю не перадаюць лісты ад яго. Апошні раз нейкія звесткі ад Сергея Ціханаўскага даходзілі 2 гады таму. З таго часу поўная цішыня. Пазней, у тым жа 23-м годзе, на фоне чутак пра смерць Сергея Ціханаўскага лукашэнкаўцы паказалі кароткае відэа. На ім моцна схуднелы палітвязень робіць гімнастыку ў турэмнай камеры. На відэа была пазначаная дата – 5 ліпеня 2023 года, але пацвердзіць яе праўдзівасць магчымасці няма. Нагадаем, што Сергей Ціханаўскі быў затрыманы яшчэ ў маі 2023 года. Пасля яго судзілі некалькі разоў. Спачатку за цэлы букет палітычных артыкулаў, сярод якіх былі распальванне варожасці і арганізацыя масавых беспарадкаў. Пасля асуджанаму на 18 гадоў палітвязню дакінулі яшчэ 1,5 года нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Агулам Ціханаўскі атрымаў 19 гадоў і 6 месяцаў калоніі строгага рэжыму. У Маскве адбылася крымінальная гісторыя, ускосна звязаная з іншым беларускім палітвязням. У 2021 годзе па справе Віктара Бабарыкі асудзілі яшчэ некалькіх топ-менеджераў Белгазпрамбанка. Яны хоць і супрацоўнічалі са следствам і атрымалі меншыя тэрміны, чым Бабарыка, але ж усё роўна паехалі сядзець у калоніі. Адным з тых асуджаных топ-менеджераў быў Сергей Шабан, старшыня праўлення Белгазпрамбанка, якому далі 6 гадоў. І цяпер яго сына Даніэля Шабана, які вучыцца ў Маскве, махляры развялі на
на буйную суму грошай. Рабілася ўсё па банальнай схеме. Званок у месенджер нібыта ад афіцыйных органаў, парада перавесці грошы на бяспечны рахунак і гэтак далей. У выніку 21гадовы хлопец аддаў кур'еру махляроў $70 000 і 35 000 еўра. Пазней таго кур'ера знайшлі і затрымалі сілавікі, але ўсе грошы ён ужо паспеў перадаць далей па крымінальным ланцужку і вярнуць іх хутчэй за ўсё ўжо будзе немагчыма. Звонок з КДБ скончыўся бядой. 53гадоваму жыхару Мінска пазваніў супрацоўнік спецслужб і паведаміў, што на яго завялі крымінальную справу і яго чакае ператрус. Як вы, напэўна, ужо здагадаліся, званілі ніякія не КДБшнікі, а самыя звычайныя махляры. Але ж мужчына спалохаўся і паверыў. Пасля ад гэтых псеўдасілавікоў пачалі паступаць дзіўныя загады. Напрыклад, каб мужчына утапіў свой тэлефон у найбліжэйшым вадаёме, бо, маўляў, іх размовы праслухоўваюць злачынцы. Такое тлумачэнне не выклікала ніякіх сумневаў, і Мінчук зрабіў усё так, як яму загадалі незнаёмцы. У выніку толькі калі ён увечары расказаў усё жонцы, то зразумеў, што яго развялі махляры. Агулам ён страціў 120 000 беларускіх рублёў за адзін дзень і цяпер пайшоў шукаць дапамогі ў міліцыі і следчых. Чыноўнікі праверылі бізнес кашалька Лукашэнкі і засталіся не ў захапленні. Спецыялісты Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прайшліся па кіёсках сеткі табакерка. У выніку тыя ці іншыя парушэнні знайшліся ў кожным трэцім кіёску. Нагадаем, што гэтая сетка табакерак зусім няпросты бізнес. Агулам такіх кіёскаў больш за 2000 па ўсёй Беларусі. Прычым іх панатыкалі ледзь не на кожным прыпынку ў час, калі дзяржава паказальна змагалася з тытунёвай залежнасцю насельніцтва. Прычына стала зразумелая, калі даведаліся, каму належыць гэты бізнес. А належыць ён сям'і Алексея Алексіна, бізнесоўца, якога называюць набліжаным да Александра Лукашэнкі, які знаходзіцца пад санкцыямі як адзін з кашалькоў палітыка. Страшныя выхадныя. У мінулыя дні загінулі як мінімум 13 беларусаў. Першая трагедыя адбылася ў Смаргоні. Там цягнік збіў падлетка. 14гадовы школьнік увечары нядзелі пераходзіў чыгуначныя шляхі. Машыніст цягніка сігналіў, але юнак ці то не пачуў, ці то яшчэ нешта, і ў выніку ўсё скончылася дрэнна. Ад траўмаў падлетак загінуў на месцы. Іншая бяда адбылася ў Брэсцкай вобласці. У Лунініцкім раёне аўтамабіль прабіў агароджу моста і ўпаў у раку. Ратавальнікі дасталі з патанулай машыны 17гадовую дзяўчыну, але выратаваць яе не ўдалося. Цяпер абставіны трагедыі высвятляюць спецыялісты, але ці была непаўналетняя за рулём ці на пасажырскім месцы, пакуль не зразумела. Яшчэ адна аварыя адбылася на Гомельшчыне. Там легкавік сутыкнуўся з мікрааўтобусам, у выніку чаго пацярпелі пасажыркі, якія ехалі ў бусе. Гэта дзве 15гадовыя дзяўчынкі і 67гадовая жанчына. Іх шпіталізавалі і пазней адна з дзяўчат памерла ў бальніцы. А ў Капыльскім раёне Мінскай вобласці сям'я з 5 чалавек ледзь не загінула на пажары. Людзі змаглі выбрацца з палаючай хаты самастойна, але ж усё не вельмі добра, бо двое старэйшых дзяцей атрымалі атручванне дымам і нязначныя апёкі. У іх бацькоў і малога брата ўсё нашмат горш. 44гадовы мужчына цяпер знаходзіцца ў бальніцы з апёкамі 8% цела. Яго жонка атрымала апёкі 70% цела і цяпер знаходзіцца ў рэанімацыі бальніцы хуткай дапамогі. Яе стан надзвычай цяжкі, а 7гадовы сын пары атрымаў апёкі 80% цела і інгаляцыйную траўму. Малы шпіталізаваны ў рэанімацыю. Яго стан медыкі ацэньваюць як крытычны. А мужчына і жанчына з-пад Мінска паехалі на рыбалку ў Браслаўскі раён і зніклі. Калі пара перастала выходзіць на сувязь, то родныя і блізкія забілі трывогу і звязаліся з ратавальнікамі. Пошукі скончыліся сумнымі навінамі. Нежывыя целы абаіх знайшлі ў вадзе возера Высокае. Агулам жа за апошнія 3 дні толькі на Віцебшчыне патанулі ажно 9 беларусаў. А ў Докшыцах 76гадовая пенсіянерка загінула ў ДТЗ проста ўвечары 8 сакавіка. Паводле папярэдняй версіі, жанчына ішла па цэнтры праязной часткі дарогі і трапіла пад машыну. Ад траўмаў пенсіянерка сканала на месцы. Унікальная знаходка адшукалася ў Вілейскім раёне. Там адшукалі адзіную на Беларусі ювелірную майстэрню крывічоў. Яна адносіцца да перадзяржаўнага перыяду, то бок гэта прыкладна 10е стагоддзе. Археолагі адкапалі тыглі для выплаўкі металу, нарыхтоўкі сыравіны, вытворчыя адходы, упрыгажэнні са слядамі браку і пашкоджанняў, а таксама рэдкі інструмент, цалкам захаваныя нажніцы для работы па метале.
Такія знаходкі маюць вялікую навуковую каштоўнасць, бо яны даюць магчымасць аднавіць уяўленні пра расселенне славянскіх народаў у гэтым перыядзе, вывучыць іх гаспадарчую дзейнасць, побыт і рамёствы, ну і таксама даследаваць культурныя і эканамічныя сувязі і выявіць рэгіянальныя асаблівасці вытворчасці ўпрыгажэнняў. Прыйшло цяпло, і з ім з'явіліся небяспечныя істоты. У беларускіх лясах прачнуліся гадзюкі. Летась першыя змеі былі заўважаныя 17 сакавіка, а цяпер ажно 8. Укус гадзюкі для чалавека, як правіла, не смяротны, але ўсё ж гэта ядавітая змяя, і наступствы для здароўя будуць, прычым вельмі сур'ёзныя. Так што будьце асцярожныя на прыродзе. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.